Я рухі выучила новые. Вось такой, где? Сёння адбудзецца канцэрт Гаротніцы, і зараз мы даведаемся у музыкаў, то бок у нас, якую музыку мы не граем, а слухаем. Я калісьці вельмі слухала рок і гранж музыку, да. А зараз я зразумела, што я ўвогуле яе не слухаю. А я выискиваю розныя радыёстанцыі, інтэрнэт. Годы ідуць. Валерія, скажи, а ты сочыш за моднай музыкай? Я нават у сваіх вучняў маленькіх запытваю, што яны слухаюць, і чекаю. У меня ж есть платная подписка ў Spotify, таму мне Spotify подкидывае розныя самыя свежыя, да, самыя свежыя гіты. Ну, апошнім часам я неяк шмат слухаю, калі сур'ёзна казаць, французскай такой лёгкай электроннай музыкі. Потым яшчэ раз прыпеў. А мы зробім адзін прыпеў. Адзін, просто даўгі. А, окей. Ну, просто два разы ты адразу спяеш, без гэтага пройгрыш. Любы, навошта мне ж не цалуеш вусны мае, што ночы дажджом? Навошта наводмаш цяжкою рукой ударыў? Лячу, столя падлога, лячу, як у космос. Я важкая добра бясконца падаю дому. Любы, навошта ударыў наводмаш? Бітае шкло не шкадуе нікога. Калі казаць пра беларускую музыку, то, ну, гэта пачынаючы ад НРМ, Зміцер Вайцюшкевіч, Троица, Серебряная свадьба, на жаль, яны не граюць, Петля пристрастия. Раней не падабалася, цяпер паглядзеў іх кліпы, паслухаў, ну і падабаецца іх такая музыка тлустая. Я ведаю, што ты фанат РСП. Яны запісалі дасканалы у сваім стылі, у сваёй форме альбом, там усё ўзважана. Паліна Рэспубліка, падабаецца яе творчасць. Не, гурт НРМ я слухала, хадзіла на канцэрты. А ўвогуле я ўсё сваё жыццё слухаю і зараз слухаю, ну, англаязычныя, англамоўную музыку. Таму што беларуская музыка адстойная? Не, я так не лічу, але ж, ну, не ведаю. Чырвоная кветка под кулаками, браку на скуры, неровно буксуе, не да кахання, не да кахання, закрутит тебе шалёная фура, жартуя, удар головой на падлогу, не погружает, день, анёлы, единороги, на дапамогу. Не цалуеш. Не, ну вот я, напрыклад, быў на канцэрце Касіяпеі, вось, всё даволі клёвенька, чёценька, вось, і нават музыкі на сцэне п'юць. Я лічу, это, конечно, неправильно. Яны себя не абмяжоўваюць як творчыя адзінкі. Я сёння бачыла такі кавалачак у інстаграме, гурт D3. І дзяўчына там прыгожая. Ну, это самое галоўнае. Любы, чаму не цалуеш рамеш? Любы, чаму не цалуеш рамеш? Слухай, ну вот ты, блин, зараз стараешься казаць як на БТ, каб все было красиво. А как ты сказал: «Ой, ну я ўсіх не вспомним, не вспомню, але ж вы мяне там прабачце, калі ласка, я тут, я вас усіх тут люблю, але ж назваў я толькі там 5 гуртоў», да? Та, Андрыс таксама такі, типа, добренькі, да? А, апошняе, што мне спадабалася, гэта група Саюз, група D3, я сёння ў інстаграме ў ленце так просто глядзела, і мне было цікава, я ўключыла паслухаць, што гэта такое. Моя сяброўка Наташа Куніцкая, Мастэлайт, Паліна Рэспубліка, з якой я пазнаёмілася таксама не так даўно. Мне падабаецца, як што робіць Аня Жданова. А? Там девчонки. Ну, такая дзявочая група. Да, они там Я такая, вельмі даже, я бы сказала, такая складаная. О, прикольно. Ну и такой, да, загонненько и довольно клево. И такой нават бліжэй такого як рачка. Вось. Как? Ну, рачок. А, ну да, такое трошкі такое 90-ми таким гранжиком попахивает. Ну, он такой, да, с примесью, мы там много типа, нагревали.